Сёння распачаўся масленічны або сырны тыдзень, апошні перад вялікім пастом. Царква ў гэты час прадпісвае адмовіцца ад мясной ежы. Можна ўжываць сыр і іншыя малочныя прадукты. Кожны дзень масленічнага тыдня мае сваю назву, традыцыі і правілы. На працягу ўсіх 7 дзён прынята ладзіць гулянні, хадзіць у госці, весяліцца і, зразумела, пячы бліны. Кульмінацыяй тыдня з'яўляецца дараваная нядзеля, калі прынята ва ўсіх прасіць прабачэння. Апошні дзень завяршаюць традыцыйнымі праводзінамі зімы і спальваннем яе пудзіла. У Гомелі масленіцу будуць святкаваць 25 і 26 лютага.